Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь пакліча, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Маленькие пожарные. Ого! Тут уся колекція суперцмокаў. А тут шикарная коллекция маффинов. Ходім, мы прыйшлі па кветкі на дзень бацькоў. Так, і нам хутка вяртацца. Хадзем. Папаліся такія напужаныя. Пітер, зараз ты атрымаеш. Перапрашаю, не ведаеце, дзе кветкавая крама? Здаецца, на 4-м паверсе. Можете добрацца на ліфце? Так, дзякуй вялікі. Вось яна! Ого, якія прыгожыя! Вітаю, дзеці! Чым вам дапамагчы? Спадар, у вас ёсць гваздзікі? Ага! Зразумеў, кветкі вам на дзень бацькоў, пачакайце. О, не, вы ў парадку? Усё добра, добра. Гэта ружа, гэта не тое і не гэта. Вось яны, самыя далёкія, цэлы букет. Што? Гэта пажарная трывога. Што? Пажар? Увага ўсім! Дзеля вашай бяспекі просім тэрмінова пакінуць будынак праз найбліжэйшы аварыйны выхад. Наш выхад каля ліфта. Увага ўсім! Калі вам дым патрэбна падымаецца дапамога, ўгору. звярніцеся да супрацоўнікаў крамы. Гатова. Вось, закрыйце ёй нос і рот, каб не ўдыхаць дым. Дзякуй вялікі. Стойце, моя торба. Не, чакайце, пакіньце рэчы. Трэба ўцякаць. Добра, хадзем. Я за вами. Не адчыняецца. Сюды, давайте на ліфце. Нельга, калі знікне электрычнасць, то мы апынёмся ў пастцы. Што? Добра, што ты сказала. Мы не спусцімся, там усё ў дыме. Значыць, наверх пазваць на дапамогу. Ідзіце ў бяспечнае месца. Рой, там былі дзеці, не ведаеце, выбраліся яны. Дзеці? Возьми мяне за руку, Сэнді. Дзякуй, Джонні. Не, тут зачынена. Дым ужо падбіраецца, мне цяжка дыхаць. Ратуйце, калі Ратуйце! ласка! Мы тут! Рой, я бачу дзяцей. Яны каля выхаду на дах. Малайчына, Хелі, я іду. Дзеці! Чулі? Гэта Рой! Рой! Я выцягну вас, адыдзіцеся! Добра! Асцярожна!
З усімі ўсё добра? Так, Рой! Так, Рой! Вы зрабілі слушна. Выканалі ўсе правілы. Ніколі не ведаеш, дзе чакае небяспека. Таму заўсёды глядзіце, дзе ёсць аварыйны выхад. Калі пачнецца пажар, закрыйце рот і нос, прыгніцеся і ўцякайце. Калі не будзе электрычнасці, ліфты стануць, таму адразу ідзіце па лесвіцы. Калі вы на ніжніх паверхах, спускайцеся. Калі на верхніх, выходзьце на дах. Ніколі не зачыняйце запасныя выхады, не застаўляйце іх рэчамі. І галоўнае, захоўвайце спакой і не панікуйце. Халодная галава вас выратуе. Ого, я б не справіўся без вас. Дзякуй вам, дзеці. Няма за што. Мы прайшлі навучанне пажарнай бяспецы. Перад вамі ганаровы маленькі пажарны. Паўсюдна быў дым, а я вывеў сяброў з крамы. Малайчына, ганаруся. Вау, Пітер, ты як сапраўдны пажарны. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.